Кніга прарока Эзекіеля, раздзел 45. І калі будзеце дзяліць зямлю жэрабем, выдзеліце Господу святую ахвяру з зямлі даўжынёю ў 25 000 прутоў і шырынёю ў 20 000 прутоў. Мае гэта быць ва ўсім сваім абсягу вакол абшар святы. З гэтага да святыні будзе належаць чатырохкутнік 500 на 500 прутоў навокал, і на 50 локцяў вакол будуць пашы яго. І з гэтага абсягу адмераеш абшар даўжынёю 25 000 прутоў і шырынёю ў 10 000 прутоў. І на гэтым абшары будзе святыня, месца найсвяцейшае. Гэта мае быць асвячоная частка зямлі для святароў, спаўняючых службу пры святыні, якія прыходзяць на служэнне Господу. І будзе гэта месца ім на дамы і на пашы для жывёлы. А абшар даўжынёй у 25 000 прутоў і шырынёй у 10 000 прутоў будзе належаць левітам, якія спаўняюць службу пры доме. Гэта месца мае быць іх уласнасцю разам з гарадамі на пражыванне. І ва ўласнасць гораду дасцё абшар шырынёй у 5000 прутоў і даўжынёй у 25 000 прутоў, адпаведна да святой ахвяры. Гэта мае належаць да ўсяго дому Ізраэля. Таксама кіраўніку маеце выдзеліць абшар па абодвух баках святой ахвяры і ўласнасці горада ўздоўж святой ахвяры, і ўласнасці горада з боку мора аж да мора і з боку ўсходняга на ўсход, даўжынёй жа адпаведнай па асобным часткам пакаленняў, ад мяжы заходняй да мяжы ўсходняй зямлі. Таксама кіраўніку маеце выдзеліць абшар па абодвух баках святой ахвяры і ўласнасці горада ўздоўж святой ахвяры, і ўласнасці горада з боку мора аж да мора і з боку ўсходняга на ўсход, даўжынёй жа адпаведнай па асобным часткам пакаленняў, ад мяжы заходняй да мяжы ўсходняй зямлі. Гэта зямля будзе яму ва ўласнасць у Ізраілі, і валадары мае не пакрыўдзяць ужо народ мой, але пакінуць зямлю для дому Ізраіля паводле яго пакаленняў. Вось што кажа Господ Бог. Хопіць вам, валадары Ізраіля, кіньце гвалт і прыгнёт і спаганяйце закон і справядлівасць. Перастаньце абдзіраць народ мой, кажа Господ Бог. Хай у вас будзе справядлівая вага і справядлівая эфа і справядлівы бат. Эфа і бат няхай будуць аднолькавай меры, каб бат меў 10 частку гамера і эфа мела 10 частку гамера. Сікль жа мае мець 20 гер. 5 сікляў хай будзе 5, і 10 сікляў хай будзе 10, і 50 хай будзе вам міна. Гэта ёсць ахвяра, якую будзеце ахвяроўваць. 6 частку ефы з гамера пшаніцы і 6 частку эфы з гамера ячменю. Таксама вызначана колькасць алею. Бат – гэта мера для алею. Павінны вы прынесці 10 частку бата з кора. 10 батаў утвараюць гамер, бо 10 батаў напаўняюць кор. І адна авечка з астаткаў 200 авечак з сакавітых пашаў Ізраіля як падатак, і на ахвяру з ежы, і на ахвяру прымірэння для ачышчэння для іх, кажа Господ Бог. Увесь народ зямлі павінен гэтыя дары даваць на рукі валадара Ізраіля, і кіраўнік мае рупіцца пра цэласпаленні, і ахвяры з ежы і ўзліванні ў святочныя дні, маладзікі, суботы ды ва ўсе ўрачыстасці народа ізраільскага. Ён мае прыносіць ахвяру за грэх і ахвяру з ежы і цэласпаленні і ахвяры прымірэння, каб ачысціць дом Ізраіля. Вось што кажа Господ Бог. У першы месяц, у першы дзень месяца возьмеш з астатка маладое цяля без заганы і ачысціш свяцілішча. І святар хай возьме з крыві ахвяры за грэх і пакропіць ёй на вушакі дома і на 4 рогі падножжа ахвярніка, на дзверы брамы ўнутранага панадворку. І падобна будзеш рабіць у 7-й дзень першага месяца за кожнага, хто быў у няведанні або зграшыў, і так ачысціце святыню. У першы месяц, 14-го дня месяца будзеце святкаваць Пасху. 7 дзён будзеце есці толькі праснакі. І валадар павінен у той дзень, як ахвяру за грэх за сябе і за ўвесь народ зямлі, ахвяраваць маладое цяля. І на працягу 7 дзён мусіць ён як цэласпаленне ахвяраваць для Господа 7 маладых цялят. І 7 бараноў, жывёлу без заганы, 7 дзён кожны дзень, а як ахвяру за грэх кожны дзень казла з казлінага статка. І як ахвяру з ежы мусіць ён ускласці па адной эфі да маладога цяляці і па эфі да барана, і гін алею на кожную эфу.
У 7-й месяц, у 15-й дзень таго ж месяца, з нагоды свята будзе ён ахвяроўваць, аб чым вышэй было казана, на працягу 7 дзён, як ахвяру за грэх, так і цэласпаленне і ахвяру з ежы і з алею.